Дзяўчынкі і хлопчыкі! Прывітанне, сябры! Салют усім! Асабліва белым мядзведзям! Лесік, ты чаго? Якім мядзведзям? Я ж кажу, белым! А чаму менавіта ім? Бо сёння міжнародны дзень палярнага мядзведзя. Вось ты пра што! А мяне якраз заўсёды цікавіла, чаму звычайныя мядзведзі бурыя ці чорныя, а палярныя белыя. Адказ відавочны, Кася. Каму відавочны, а каму і не, растлумач. Усё проста. Белыя мядзведзі жывуць на поўначы, дзе большую частку года ляжыць снег. А ён які? Белы. І мядзведзі пад яго замаскіраваліся. Так, на белым снезе белыя мядзведзі амаль незаўважныя. А я ведаю, што ў іх пад белай поўсцю чорная скура. Ваня, ну ты прыдумаў. Не можа такога быць. Можа, бо так лепей захоўваецца цяпло. Ваня правільна кажа. Гэта сапраўды так. На поўначы заўсёды холадна, і белым мядзведзям давялося рознымі спосабамі прызвычайвацца да марозаў. А яшчэ іх сагравае вельмі цёплая поўсць. А пад скурай слой тлушчу, які таксама абараняе ад холаду. Палярныя мядзведзі цудоўна сябе адчуваюць сярод снягоў. У цёплых краінах ім нават не падабаецца. Во даюць! Мы хочам, каб халады хутчэй прайшлі, а яны пра іх толькі і мараць. А яшчэ белыя мядзведзі будуюць вельмі цікавыя бярлогі. І што ў іх цікавага? Яны шматпакаёвыя і двухпавярховыя, з калідорамі і вентыляцыяй. Двухпавярховыя! Ого! І з чаго мядзведзі іх будуюць? Дык са снегу! З чаго яшчэ? Мама мядзведзіца загадзя рыхтуе для сваіх будучых дзетак такое цёплае утульнае жытло. І там сапраўды цёпла? У снежнай бярлозе? Вельмі цёпла. Мядзведзяняткі нараджаюцца зусім маленькімі, памерам з зайца. І пакуль не падрастуць, з бярлогі нават не выходзяць. Мы зайцы не маленькія. А ты параўнай сябе з дарослым белым мядзведзем. Недзе 100 кас спатрэбіцца, каб белы мядзведзь атрымаўся. Вось дык, ну, сапраўды не параўнаюся. А як мы адзначым сённяшні дзень палярнага мядзведзя? А пра гэта даведаецеся пасля мульціка. Гэта будзе сюрпрыз? Набярыцеся цярпення. Глядзім. Ну, Лесік, мульцік скончыўся. Як жа мы будзем адзначаць сённяшні дзень палярнага мядзведзя? Паўночным зяннем. Ух ты! Як прыгожа! Ага, а белыя мядзведзі такое назіраюць амаль кожны дзень. Шанцуе! Цікава, а як з'яўляецца паўночнае зянне? Гэтак жа, як і вясёлка, пасля дажджу. Не, тут зусім інакш. Зараз, Ваня, дай, калі ласка, камп'ютер. Так. О, ага, вось. Паўночнае зянне назіраецца не толькі ля паўночнага полюса зямлі. Ля паўднёвага яно таксама ёсць. Таму правільна гэту з'яву называць палярным зяннем. Чаму яно ўзнікае? З-за магнітнага поля зямлі, якое прымушае паветра свяціцца рознымі колерамі. Ух ты! І толькі ля палюсоў такая прыгажосць, і больш нідзе? Так, нідзе. Шкада, давядзецца адправіцца на поўнач і на поўдзень. А на іншыя планеты ты таксама паляціш? На што? Бо я чытаў, што палярнае зянне ёсць не толькі на зямлі. Праўда? Так, на некаторых іншых планетах яно таксама бывае, і на кожнай сваё асаблівае. Залежыць ад памераў планеты, яе атмасферы і сілы магнітнага поля. На Юпітері, напрыклад, яно проста гіганцкае. Таму што сам Юпітер – гэта планета-гігант? Так, ён у 1000 разоў большы за нашу зямлю. Значыць, і палярнае зянне там у 1000 разоў большае. Вось бы і на яго паглядзець. Ага, усё ж загарэлася? Вядома, давайце будаваць ракету. Кася, а давай лепей пачакаем, пакуль вучоныя прыдумаюць больш хуткі транспарт. Бо на звычайнай ракеце да Юпітера ляцець ажно 6 гадоў. 6
гадоў? О, якое расчараванне! Затое наше полярное зянне можна хоць заўтра ўбачыць. О, сапраўды! Можа, злятаем хутенька на паўночны полюс да белых мядзведзяў, туды і назад, а? Абмяркуем. А пакуль мультик пачынаецца. Глядзім. А давайте зараз пагуляем. Давайте, што ты прапануеш? Віктарыну ад часопіса «Рюкзачок». Ой, здорово! Усе любяць віктарыны, правда, сябры? О, чуеце? І нашы гледачы таксама. Пачынай, Лесік. Добра. Гэта будзе бліц-віктарына. А гэта як? На хуткасць. Хто хутка і правільна адкажа на ўсе свае пытанні, той і перамог. Ага, зразумела. Тады першае пытанне для Вані. Час пайшоў. Які аптычны прыбор вісіць на носе? Акуляры. Правильно, Кася. Як называюць крэсла, на якім сядзіць кароль? Крэсла караля? Трон! Малайчына. Пытанне на кемлівасць. Ваня, калі суткі даўжэйшыя зімой ці летам? А калі... А яны і летам, і зімой аднолькавыя. Не правядзеш цябе. Выдатна. Кася, як называецца 8-й месяц года? Ой, трэба падлічыць. Студзень, люты, сакавік, красавік. Час ідзе. Не перашкаджай, саб'юся. Май, чэрвень, ліпень, жнівень. 8-й месяц жнівень. Хоць і мрудна, але правільна. Пакуль лік роўны 2-2. Чарговае пытанне для Вані. Ці можна на паветраным шары вылецець у космос? Так. Можна. Ляціш сабе угару, космос, прывітанне і ўсё. Я лічу, што не, Лесік. І гэта сапраўды так. Але чаму? Таму што ў космосе няма паветра, а паветраны шар ляціць толькі дзякуючы яму. Правільна. Даляціць да пэўнай вышыні і спыніцца. О, які ты разумны, Ваня. Так, і вялікі малайчына. На падказку не спадзяваўся. Сам думаў. Ну і апошняе пытанне Касі. Я гатовая. Як завецца шкляны дом для рыбак? А я думала, зараз нешта складанае, як Вані. Кася, хутчэй, час вось-вось скончыцца. Ага, зараз. Гэта... акварыум. А не паспела. Як? Кася, я ж табе казаў, хутчэй. Час бліц-віктарыны выйшаў. Але ж я адказала. І правільна адказала. Гэта сапраўды акварыум. Але залічыць табе бал я не магу. Але ж я ўсяго на секундачку спазнілася. Такія правілы. І перамагае Ваня. Апладысменты, калі ласка. Чакайце, я супраць. Супраць чаго? Сваёй перамогі? Так. Ванечка, дзякуй табе. Але не трэба. Прайграла, дык прайграла. Лесік, я лічу, што правілы ў цябе неправільныя. Кася адказала разам з сігналам. Праўда? Так, таму патрабую залічыць ёй 1 бал. Тады будзе нічыя. Ой, здорово. Ну, не ведаю. А давайце у гледачоў спытаем. Сябры, хто з вас на баку Касі, намалюйце акварыум, а побач з ім саму Касю. А хто на баку Лесіка, малюйце акварыум і побач Лесіка. А што, добрая ідэя. Вось тады і падлічым вынікі. Калі са мной будзе малюнка ў болей, тады ты, Лесік, залічыш мне бал і будзе нічыя. Так, залічу. А калі са мной, не залічу. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вам вырашаць. Малюйте хутчэй акварыум, ці са мной, ці з Лесікам, і дасылайце нам лісты па адрасах электронным добраранок@slimak@gmail.com. І па паштовым 220 114, горад Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». Мы чакаем, асабліва я. Эй, я таксама. Карацей, мы ўсе чакаем. А зараз яшчэ адзін мультфільм. Ну вось і ўсё. Праграма наша падышла да завяршэння. Так, час развітвацца і брацца за дзённыя справы. Мы жадаем вам цудоўнага і вясёлага дня. І поспехаў ва ўсіх вашых дзённых справах. Бывайце, сябры. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы з вами хутка сустрэнемся з самага ранку У нашым добраранку!